Што здарылася з удавой Уладзіміра Макея? Чаго не хапае беларускаму прэм'ер-міністру? І як ушанавалі памяць пра бабулю Мікалая Лукашэнкі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Вера Палякова-Макей, удава былога міністра замежных спраў, трапіла ў жудасную аварыю. Усё адбылося ў расійскім Новасібірску. Цяпер Палякова кіруе беларускім тэатрам юнага гледача, і ў Расію яны паехалі на калядны фестываль мастацтваў. Там Палякова паказвала свой спектакль «Майстар і Маргарыта», дзе сама ж і выконвае галоўную ролю, а таксама праводзіла майстар-класы па сцэнічным руху і сцэнічным маўленні. Усё было добра, але па дарозе ў аэрапорт Новасібірска здарылася бяда. У машыну, у якой ехала Палякова і яе сяброўка-мастачка па касцюмах Наталія Лазарчык, урэзалася іншае аўто. Пасля удару машыну, дзе былі беларускі, адкінула ў аўтобус, але абедзве жанчыны нейкім цудам не пацярпелі. Фота з месца здарэння апублікавала сама Наталія Лазарчык. Яна кажа, што машына, у якой яны ехалі, не падлягае рамонту. Пасля разбіральніцтва і Лазарчык, і Палякова змаглі вярнуцца ў Мінск. А ў Брэсце ушанавалі памяць бабулі Мікалая Лукашэнкі. Гаворка пра доктарку Людмілу Пастаялка, якая прайшла шлях ад участковага педыятра да міністра аховы здароўя. Пастаялка 28 гадоў адпрацавала ў Брэсцкай абласной дзіцячай бальніцы. Адтуль сышла ў чыноўніцы і ў 2002 годзе стала міністрам аховы здароўя Беларусі. У 2007 годзе Людміла Пастаялка памерла ад анкалагічнай хваробы, але запомнілася яна зусім не сваёй номенклатурнай працай. Сёння Пастаялка найбольш вядомая праз сваю дачку і ўнука. Дачка чыноўніцы, таксама медык. Гэта Ірына Абельская, якая была асабістым доктарам Лукашэнкі і затым стала мамай яго малодшага сына Мікалая. Цяпер Абельская таксама прыехала ў Брэст. Там, у дзіцячай бальніцы, адкрылі мемарыяльную шыльду ў гонар Людмілы Пастаялка. Мікалай Лукашэнка на цырымонію не прыехаў. На цырымонію ў гонар сваёй неафіцыйнай цёзчы не паехаў і Александр Лукашэнка. У дзень адкрыцця той шыльды ён зладзіў сабе выходны, а пасля заняўся хакеем. Чарговы паказальны матч, ці паказушны, гэта ўжо вы самі вырашаеце, адбыўся з камандай Гомельскай вобласці і скончыўся з зусім не хакейным лікам. Вядома ж, Лукашэнка ўсіх перамог. Вынік 12-6 на карысць яго каманды. Чаго не хапае беларускаму прэм'ер-міністру? Расійскага шакаладнага зайца. Падчас паездкі ў Маскву прэм'ер Галоўчынка пабываў на кандытарскай вытворчасці. Там для дэлегацыі накрылі салодкі стол, падчас якога Галоўчынка звярнуўся да кіраўніка расійскага ўрада Мішусціна з вельмі нечаканай просьбай. Маўляў, у сваім савецкім дзяцінстве будучы беларускі чыноўнік вельмі любіў шакаладных зайцаў маскоўскай бабаеўскай фабрыкі, а цяпер іх, аказваецца, ужо не вырабляюць. Таму Галоўчынка нават папрасіў Мішусціна прапрацаваць пытанне і вярнуць зайцаў. Што адказаў яму расійскі чыноўнік, на жаль, не паведамляюць. Але апошнім часам жыццё беларускага прэм'ера і сапраўды не вельмі салодкае. Галоўчынка ўвесь год атрымлівае ад Лукашэнкі папрокі. Яму нават публічна прыгразілі звальненнем, калі паказчыкі эканомікі не выйдуць на запланаваны рост. Невядома, ці звязана гэта, але цяпер у расійскую камандзіроўку Галоўчынку адправілі не на ўрадавым самалёце, як звычайна, а проста на цягніку. Александр Саладуха стаў фігурантам крымінальнай справы. Такі званок паступіў спеваку ў яго выходны і на некалькі гадзін перавярнуў усё яго жыццё. У рэальнасці жа Саладуха ледзь не стаў ахвярай махляроў. Спеваку пазванілі з замежнага нумару і расказалі, што ён нібыта стаў падазраваным па крымінальнай справе. Маўляў, на вас зарэгістравалі нейкі рахунак і праз яго выводзяць грошы. Усё, бяда. Саладуху добра падчапілі на кручок, зладзіўшы сапраўдны спектакль. Спачатку са спеваком пагаварыў прадстаўнік беларускага нацбанка, а пасля па відэа падключыўся і супрацоўнік дэпартамента фінансавых расследаванняў Рэспублікі Беларусь, які нават паказаў сваё пасведчанне. Само сабою, гэта былі махляры. Яны сказалі, што у вас дома заўтра пройдзе ператрус, таму трэба паехаць і задэклараваць усе наяўныя грошы, інакш іх проста канфіскуюць. Прычым зрабіць гэта трэба было праз інфакіёсак у звычайным гандлёвым цэнтры. Перапалоханы Саладуха пагадзіўся, але ж яго спынілі
спыніла сапраўдная міліцыя. Сілавікі пазванілі і папярэдзілі спевака, што яго ўзялі ў абарот махляры. І вось тут цікава, бо журналісты АНТ неяк у праброс кажуць, цытата: «Інтэрнэт-разведка Міністэрства ўнутраных спраў своечасова выявіла падазроную актыўнасць і спеваку патэлефанаваў сапраўдны міліцыянт». Праўда, ніхто не кажа, а што гэта за разведка, якую актыўнасць і як яны заўважылі. Тым больш, ведаючы беларускіх сілавікоў, напрошваецца трохі канспіралагічная версія. Можа, яны проста праслухоўвалі тэлефон спевака і, пачуўшы нягеглую схему разводу, вырашылі яго выратаваць. Карацей, тут пытанні застаюцца. Але ж Саладуха у выніку свае грошы захаваў. Вот, слава богу, жив-здоров и вся наличность в целостности. Аматары коней б'юць трывогу. Гаспадарка ў Асвеі, што ў Верхнядзвінскім раёне, хоча прадаць цэлы табун на мяса. Калі коратка, то калгас расфарміроўваюць і коней пусцяць на продаж. Прычым там ёсць і унікальныя беларускія запражныя коні. Гэта адзіная нацыянальная парода Беларусі, на вывядзенне якой спатрэбілася не адно дзесяцігоддзе. Паведамлялася, што ў калгаса знайшоўся аптовы пакупнік на ўсё пагалоўе, і кіраўніцтва гэта цалкам задавальняе. Калі ён забярэ жывёл, то іх пусцяць на мяса. Прадаюць коней у сярэднім па коштах 6 рублёў за кілаграм жывой вагі. Гэта значыць, каб выкупіць адну жывёлу, трэба заплаціць прыкладна 2500 рублёў. З аднаго боку, гэта вельмі невялікія грошы за пародзістага коня. З іншага, усё ж такі на продаж выстаўлена адразу шмат жывёл. Дарэчы, пасля таго, як забілі трывогу, сітуацыяй нарэшце заняліся і чыноўнікі. Цяпер яны запэўніваюць, што будуць шукаць новых гаспадароў для ўсіх коняў. На мясакамбінат жывёл не аддадуць. Так што, калі вы раптам усё жыццё хацелі купіць коня, але неяк не рашаліся, то зараз самы час. Некаторыя беларусы працягваюць верыць лукашэнкаўскай камісіі па вяртанні і атрымліваюць прыніжэння і праблемы. Цяпер па СТБ паказалі інтэрв'ю Тацяны Собаль, жанчыны, якая пасля пратэстаў 2020 года з'ехала ў Польшу. Цяпер Собаль вырашыла вярнуцца і звярнулася ў ту самую камісію, дзе лёс людзей вырашаюць сілавікі і прапагандысты. І вось сумны вынік. Тацяну знялі ў інтэрв'ю, дзе яна расказала, як цяжка было ў Польшчы і як спакойна жыць у Беларусі. Але і гэта не выратавала. Таксама на жанчыну завялі крымінальную справу за тыя пратэсты. У чаканні суда Тацяна Собаль знаходзіцца на волі. Яе адпусцілі пад заклад. Жанчыне пагражае да 4 гадоў калоніі. Пад забаронай нават жарты. Губазік затрымаў дзіцячага трэнера хакейнай каманды «Лакаматыў Орша». Калі верыць таму, што мужчыну прымусілі сказаць у відэа, то прычынай стаў каментар у бацькоўскім чаце. Трэнер напісаў, што прозвішча Зяленскі яму падабаецца больш, чым Лукашенка. Праз гэта хтосьці з бацькоў і здаў трэнера сілавікам. Ці пагражае затрыманаму крыміналка, ці суткі, невядома. Але цяпер сілавікі і прапагандысты абяцаюць, што працаваць трэнерам мужчына больш не будзе. Таксама ўжо трэці раз за паўгода прайшлі затрыманні на гродзенскім шклозаводзе «Нёман». Там схапілі як мінімум 8 чалавек. Забіралі за лайкі і падпіскі на няправільныя з пункту гледжання ўлады каналы. Цяпер людзей чакаюць суды і пасля штрафы ці суткі. Ператрус адбыўся ў доме палітыка Аляксандра Меленкевіча. Сілавікі прыйшлі ў яго дом у вёсцы Бершты ў Шчучынскім раёне Гродзеншчыны. Цяпер дзверы будынка апячатаныя. Сам палітык знаходзіцца за мяжой і кажа, што не ведае, з чым звязаны ператрус. Таксама няма інфармацыі, ці заведзеная на яго нейкая крыміналка. Рубрика «Без каментароў». У маладзечня з'явілася графіці ў падтрымку Рыгора Азаронка. Праўда, зробленае яно ў нечаканым месцы і выглядае вось так. Што і каму хацеў сказаць аўтар малюнка, зразумець цяжка. Затое кожны можа ўбачыць у гэтым надпісы свой пасыл. А гэта і ёсць прыкмета сапраўднага мастацтва. Трагедыя адбылася ў Віцебску. Прадавец мясцовай крамы убачыў, як з даху будынка абваліўся снег, і ў той жа момант упала жанчына, якая ішла побач. Ратавальнікі і медыкі, якія прыбылі на месца, канстатавалі смерць пацярпелай. Яе забіла кавалкам снега з льдом. Цяпер сітуацыяй займаюцца следчыя. Вядома, што загінулай было ўсяго толькі 39 гадоў. Пайшоў на паляванне і сам стаў ахвярай. 40-гадовы Мінчук паехаў у Смалявіцкі раён, каб упаляваць дзіка. Але калі жывёла выбегла з леса, то сама накінулася на мужчыну і яго параніла. На крыкі прыбеглі іншыя паляўнічыя, якія забілі дзіка, але ж выратаваць пацярпелага не атрымалася. Ад траўмаў ён сканаў проста ў лесе.
Ну і каб трохі падняць настрой пасля такіх навінаў, новая прыпавесць ад легендарнага Маляваныча. Усё будзе добра, сябры. Ішоў снег. Две маленькія сняжынкі ляцелі побач, узяўшыся за рукі і размаўлялі. Было ціха і спакойна. Снег кружыўся ў мудрагелістым танцы. І першая сняжынка сказала, якое неверагоднае адчуванне палёту. «Мы просто падаем уніз», казала другая. Першая казала, «Мы хутка ляжам на зямлю і ператворымся ў белую пухнатую коўдру. Мы ляцім насустрач сваёй гібелі. Мы упадзем на зямлю і нас растопчуць», казала другая. «Мы, у рэшты рэшт, станем ручаінамі і пацячэм да мора. Мы будзем жыць вечна», казала першая. «Не, мы расстанем і знікнем назаўсёды», пярэчыла другая. Урэшце ім надакучыла спрачацца, яны расчапілі рукі, і кожная паляцела насустрач лёсу, які выбрала сама. Памятайма, шчасце – гэта выбар, а не права ці прыярытэт. Всё будзе добра. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.